Вітаю ўсіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вами Ольга Старасціна і навіны з будучыні. Ябацькі, якім паказалі Лукашэнку зблізку, робяцца апазіцыянерамі. Рэжым намагаецца спыніць працэс. Улады ў шоку. Беларусы хочуць правядзення прэзідэнцкіх выбараў кожны год. Раскажам, чаму. Кошты на дамы ў вёсцы ўзляцяць да нябёсаў, а павядзём, што гэтак паўплывае. Здаваць на правы навошта? Аўта і маршрут падбярэ і на месца даставіць. Параўнаем разумную холадню ад Атланту і Самсунгу. Як думаеце, якая разумнейшая? Баляць вочы, не паспяваеце чытаць кнігі? Адмысловая праграма начытае ці нават праспявае вам кнігу, а хочаце, пакажа яе змест, як у кіно. Будзе каму на старасць шклянку вады падаць. Улады Беларусі паказалі вынаходства. Перадвыбарчая актыўнасць Лукашэнкі прынесла плён. У Мінску здалі значныя грамадскія аб'екты, басейн і стадыён. Адкрылі новыя станцыі метро. З кранаў палілася пітная вада. Але менавіта гэта абваліла рэйтынг Лукашэнкі. Учорашнія бацькі масава становяцца апазіцыянерамі. Хацелі як лепш. Усяго за 3 перадвыбарчыя месяцы ўлады паказалі ўсе магчымыя цуды, якія прыносяць кіраванне Лукашэнкі. Беларусы народ практычны. Падумалі, калі Лукашэнку ўсё адно цяпер не зрынуць, то хай штогод праводзяць свае перавыбары. Глядзіш, такімі тэмпамі можа і выканае, што нам ужо 30 гадоў абяцае. Пагатоў грошай, скрадзеных у беларусаў за 30годдзя, хопіць і на такія цуды, ды нават на рэзідэнцыі кожнаму беларусу. Але перадвыбарчая паказуха абярнулася шалёным падзеннем падтрымання Лукашэнкі сярод ябацек, якія яшчэ некалькі гадоў таму на яго маліліся і якія яго цалавалі. А ўсё чаму? Бо на ўласныя вочы пабачылі цяперашняга Лукашэнку. Гэта нам паказваюць дасканала адабраныя і адратушаваныя кадры з ім. А ябацькі бачаць зблізку і баяцца, у якую будучыню іх зацягваюць. Гэта раней Лукашэнка ганяў па лёдзе, а цяпер ганяюць іншыя хакеісты. А Лукашэнка ледзь выкаціўся на лёд. Слабым рухам закінуў у браму шайбу, перад якую гульцы ў рассыпную кінуліся. І ўсё. Адразу на лаву запасных. Пасядзець, аддыхацца, трэмар галавы суцішыць. Які жах у адміністрацыі прэзідэнта перажываюць, калі бачаць, як свае на Лукашэнку рэагуюць, як апазіцыйныя настроі пашыраюцца. Баяцца, што незадаволенасць у любы момант разгарыцца, як сіняе полымя. І тады 20-й год уладам казкаю падасца. Гаспадарства ўсе цудоўна разумеюць, што Лукашэнка гэта не будучыня Беларусі, а кепскае мінулае. А вось што сапраўды будзе ў будучыні, паказалі на міжнароднай выставе электронікі і тэхналогіяў у Лас-Вегасе. І ў гэты ж час у Мінску праходзіць выстава дасягненняў эпохі Лукашэнкі. Давайце параўнаем, наколькі ж мы наперадзе планеты ўсёй. Выставка – это достижение суверенной Беларуси за 30-летний период. А цяпер па парадку пра тое, куды ідзе гэты свет і да чаго рыхтавацца. Што зменіцца ўжо ў неўзабаве, дык гэта чытанне кніг. Кампанія Wong Chin Ting Big прэзентавала платформу Bookstore, што ператварае чытанне кніг у інтэрактыўны досвед. Хочаце, яна агучыць кнігу любым голасам, нават вашай маці. А хочаце, прааналізуе змест і пераробіць у песню або паставіць спектакль. Пришла Снегурочка к Бабе-Яге, а курочка снесла яичко, и ушла красная шапочка к Бабе-Яге. Ой! Ну, читатель, смотри, как надо.
Цяпер і гэта ўжо не праблема. Буксторы ў рэальным часе перакладзе кнігу на розныя мовы. Можна будзе і чытаць, і вывучаць замежную мову адначасова. Набыць буксторы на захадзе можна ў сакавіку. А ў Беларусі, падобна, чытанне не прадугледжанае ні цяпер, ні ў будучыні. Беларусам прапануюць толькі слухаць, Поют птички. і нюхаць. Запах вот сала, там баранки. Прям вернулись на 20 лет назад. А з намі вы заўсёды будзеце на 20 гадоў наперадзе. Калі вы глядзіце нас на YouTube-канале Белсат Лайф, пастаўце, калі ласка, лайк. Нішто так не ілюструе развіцця краіны, як аўтапрамысловасць. Пахваліцца асабовымі аўтамі Беларусь не можа, што ёсць не нашая, а скапіяваная кітайская. Хаця на Белэкспа тое-сёе сваё паказалі. Тут палова аўта, а тут цэлы каркас і яшчэ з падсвятленнем. А давайце зірнем, што пабачылі наведнікі выставы ў Лас-Вегасе. Кампанія BMW прэзентавала новы інтэрфейс Panoramic iDrive, вялікі экран з панарамным бачаннем, 3D-галаграфічны экран, а таксама шматфункцыйнае стэрно. Ёсць і асабісты памочнік. Гей, BMW, адвязі мяне да найлепшага пляжу непадалёк. Зразумеў, расказваю, як дабрацца да пляжу Сансет. Гэты інтэрфейс ужо ў канцы года зробіцца стандартам для ўсіх новых аўтамабіляў кампаніі. Свой першы электрамабіль Afeela A1 прэзентавала кампанія Sony. Toyota ж заявіла пра касмічныя амбіцыі. У будучыні мабільнасці не мусіць абмяжоўвацца зямлёй ці адной аўтамабільнай кампаніяй. Кампанія інвестуе ў японскі стартап Interstellar Technologies для падтрымання масавай вытворчасці ракетаў і працуе над стварэннем месяцахода. А яшчэ Toyota будуе для сваіх працаўнікоў, навукоўцаў і прадпрымальнікаў цэлы зручны горад – Оуэн-Сіці. Калі вы жывяце ў горадзе, то ўжо цяпер прыглядайце дамок у вёсцы. Пакуль кошты на вясковую нерухомасць не ўзляцелі. Менавіта там будзе рай на зямлі. Туды скіруюцца плыні ахвотных жыць, як душа жадае. Бо працаваць замест сялянаў будуць машыны. Найноўшая сельскагаспадарчая тэхніка ўжо працуе без кіроўцы. Кампанія John Deere прэзентавала беспілотны электрычны трактар. Працуе на 5 батарэях з вадкасным ахалоджваннем. Выдаткі на паліва, абслугоўванне і час, патрэбныя для рамонту, зніжаюцца ўдвая. Беспілотнае аўта азначае эканомію і на заробках. Тэхніка робіцца ўсё больш разумная, валодае штучным інтэлектам, камп'ютарнай візуалізацыяй і камерамі для навігацыі па складаных ландшафтах. Кампанія прэзентавала аўтаномны самазвал для кар'ераў і акумулятарную газонакасілку сістэмы аўтаномнага кіравання з некалькімі камерамі для забеспячэння агляду на 360 градусаў. Ёсць чым пахваліцца і нашым беларускім трактарам. На мировом тракторном подиуме они отныне исключительно в красных одеждах, но чырвоны стаяць на белым снезе не можа. Каб было згодна з цяперашнімі стандартамі, сярод чырвонага ўставілі нешта зялёнае. А галоўнае, беларускі трактар робіць самае важнае ў сельскай гаспадарцы – танчыць. І сапраўды, навошта нашым трактарам працаваць? Хай John Deere гаруюць, а нашы на подыуме і ў танцах красуюцца. А як будуць выглядаць дамы будучага? Што будзе ў кватэрах? Параўнаем, якую побытавую тэхніку хваліліся на беларускай выставе і на амерыканскай. Гэтак выглядаюць кватэрныя дасягненні на выставе «Моя Беларусь». Это экспозиция современной белорусской квартиры. В принципе, так раньше жили в деревнях. А тым часам паўднёва-карэйская кампанія Samsung Electronics прэзентавала платформу SmartThings, якая дазваляе яшчэ лягчэй кіраваць прыладамі ў доме. Напрыклад, умыкаць і вымыкаць асвятленне, настройваць кандыцыянер і нават запускаць робат-пыласмок. Напрыклад, калі вам цяжка заснуць і вы часта прачынаецеся гарачы а 3:00 ўначы, Samsung Health у партнёрстве са SmartThings можа аўтаматычна аптымізаваць вашае асяроддзе, зрабіць так, каб пакуль вы спіце, а 2:30 тэмпература ў пакоі пачала змяншацца.
Дзякуючы функцыі стварэння шпалераў, на тэлевізары Smart Things можна падабраць карціны адпаведныя стылю вашага пакою. Выбірайце любы з найлепшых твораў мастацтва і любуйцеся ім у сябе ўдома. Разумная холадня Family Hub будзе адсочваць харчы, што дадаюцца ў яе. На экране можна пабачыць змесціва, а таксама скласці спіс пакупак. Атлант. Беларускі Атлант абяцаў яшчэ летась наладзіць выпуск сваёй разумнай холадні, але дасюль навінкі мы не пабачылі, таму і параўнаць не можам. Меняем представление о талантливой технике. А што наконт тых, з кім у будучыні мы будзем праводзіць побач дні і гады нашага жыцця? Я маю на ўвазе роботаў. Пакажам айчыннага і замежных. Знаёмцеся, гэта Ромі. У Японіі стварылі такую малечу для барацьбы з самотнасцю, трывожнасцю і дэпрэсіяй. Ромі вітаецца, сустракае дома і вядзе размовы, ствараючы атмасферу клапатлівасці ды эмпатыі. Асабліва эфектыўна робот выкарыстоўваецца ў дамах старых. Увесну ж яго здолее набыць любы ахвотны. У адрозненне ад звычайнага штучнага інтэлекту, які проста адкажа на пытанне, Ромі сапраўды будзе размаўляць з вамі. Напрыклад, вы скажаце: «Ромі, я сёння купіў бананы», а ён адкажа: «Ого, яны выглядаюць цудоўна, давай з'ямо іх разам». Каліфарнійская кампанія Indbot прадставіла гуманоіднага робота Найлоу, які не толькі рухаецца, разумее і размаўляе. Ён можа праяўляць характар і нават жартаваць. Відавочна, вы сапраўды самы прыгожы. Дзякуй. Калі ласка, сябар, заўсёды прыемна чуць праўду. А гэта кітайскія роботы-гуманоіды. Яны ходзяць вельмі падобна да людзей. У будучыні мы плануем зрабіць іх разумнейшымі, больш інтэлектуальнымі. Яны будуць мець уласныя думкі і здольнасць успрымаць навакольны свет. Вытворцы ставяць розныя мэты. Адны удасканальваюць роботаў, каб тыя зрабіліся ледзь не сямейнікам, а іншыя хочуць стварыць гуманоіда, які дапаможа малому бізнесу, напрыклад, працуючы ў краме ці кавярні. Супольная ж для ўсіх мэта зрабіць робота даступным і прадпрымальнікам, і звычайным людзям. Такія роботы на захадзе, а такое вось у Беларусі. Не ходзіць і не размаўляе. А што, на пратэст не выйдзе і лішняга не скажа. Затое можа ў патрэбны момант ёгурт наліе або шклянку вады падасць. Роботы і рабатызаваныя рукі – гэта, вядома, добра, але менавіта праца нашых уласных рук зрабіла з нас людзей. На наступным тыдні ў чацвер будзем адзначаць дзень ручнога пісьма. А ведаеце, наколькі яно важнае? Паводле медыкаў, чыстапісанне спрыяе захаванню здароўя і працягласці жыцця. Як кажуць, усё ў нашых руках. На гэтым развітваюся са спадарствам. Усяго вам самага добрага.